У базіку расказалі, як вядуць барацьбу са злачыннасцю. Адзін з прыярытэтаў — пошук так званага экстрэмісцкага кантэнту. Пад асаблівай увагай не толькі публікацыі, але лайкі, каментары і нават захаваныя файлы. У лічбавую эпоху міліцыя мяняе тактыку, татальны маніторынг у інтэрнэце. Паводле ГУБАЗіК, падстава для адказнасці можа стаць амаль якое заўгодна дзеянне, ад рэпоста да каментара і нават да захоўвання файла на тэлефоне ці ў перасылцы ў месенджеры. Фактычна пад кантроль трапляе ўвесь лічбавы след чалавека. Міліцыянты таксама паведамілі, што выкарыстоўваюць спецыяльныя праграмы з элементамі штучнага інтэлекту, каб аўтаматычна адсочваць падазроны кантэнт. Пры гэтым ладзяць і візіты ў дамы, дзе шукаюць экстрэмісцкую атрыбутыку. Гэтак, віцебскае аддзяленне ГУБАЗіКа апублікавала відэа, ну, гэткай праверкі кватэры, дзе, паводле іхнай інфармацыі, раней жыў палітвязень. На здымках кнігі, кубкі, кашулькі з гэтак званымі апазіцыйнымі надпісамі, таксама улёткі і сцяжкі. Паралельна ведомства ладзіць так званую прафілактыку, сустрэчы ў калектывах, тлумачэнні і папярэджанне пра наступствы. За распаўсюд ці нават захоўванне так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў пагражае штраф або адміністрацыйны арышт да 15 содняў. А учора начальнік упраўлення супрацьдзеяння кіберзлачыннасцю МУС Андрэй Кавалёў выступіў з жорсткім папярэджаннем. Цяпер супрацоўнікі міліцыі маюць права выкарыстоўваць фізічную сілу і агнястрэльную зброю для затрымання асобаў, датычных да махлярскіх схемаў. Ну і гэтае рашэнне найперш скіраванае на так званых кур'ераў, тых, хто згаджаецца забіраць грошы ў ашуканых грамадзянаў. Сёння ведомства пацвердзіла сур'ёзнасць сваіх намераў, прадэманстраваўшы практычнае прымяненне новых паўнамоцтваў. З намі ў студыі Владимир Жыгар, прадстаўнік Белпол, на відэасувязі са студыяй спадарства. Гаспадар Владимир, вітаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну што ж, свае новыя тлумачэнні пошукаў экстрэмісцкіх матэрыялаў ГУБАЗіК патлумачыў як контрпрапаганда. Вось такое акрэсленне. І, ну, ці азначае гэта, што фактычна з юрыдычнай плоскасці, з юрыдычных нормаў ГУБАЗіК канчаткова перайшоў у ідэалагічную плоскасць, і ці гэта канчаткова не дэградуе структуру, якая першапачаткова мелася змагацца з рэальнай злачыннасцю, з фінансавымі махінацыямі, таксама з карупцыяй? Ну, в принципе, можно сказать, что они уже давно переориентировались на борьбу с инакомыслием в Беларуси. Здесь нет ничего, в принципе, удивительного, скажем так. Поэтому то, что, безусловно, все вот эти материалы, которые они используют, это в том числе носит пропагандистский характер. Они стараются запугать людей, они стараются вселить в людей такой страх, что любое действие, даже какое-то незначительное, все равно человек будет определен, то есть установлен и будет задержан. Владимир, ну, акрамя вось гэтай прапаганды страху, навязвання гэтай атмасферы, каб людзі баяліся, не рыпаліся, ці можам мы гаварыць, калі простай мовай, што, ну, ГУБАЗіК і іншыя падобныя ім асобіны, яны папросту акучваюць, стрыгуць такую градку, на якой бесперапынна і гарантавана растуць прэміі, розныя пасады? Ну, премии, скорее всего, нет, но вот должности вполне себе такое допускаю. Ну, безусловно, режим больше никогда не допустит ошибок, условно, там, 16-го начала 20 года, когда там откручивались гайки, давалась какая-то возможность для людей. Такого уже больше не будет. Они увидели прекрасно, к чему, в принципе, это приводит. И поэтому держать людей постоянно в страхе, держать ситуацию, скажем, под контролем, это их, можно сказать, одна из первоочередных задач. Борьба с преступностью, ну, будем говорить откровенно, у нас организованной преступности в Беларуси как таковой фактически нет, если не считать семью Лукашенко и приближенных, но они ничего с этим поделать не могут, наоборот, даже больше помогают. А с остальной преступностью, скажем так, с текучкой, будут справляться районные отделы внутренних дел. Таксама Губазік заявіў, што будзе выкарыстоўваць штучны інтэлект для пошуку экстрэмісцкага кантэнту. На ваш погляд, наколькі гэта рэальная захада, рэальны інструмент, гэта спроба больш запужаць грамадзянаў Беларусі, ці яны будуць сапраўды гэтым карыстацца, і як вы гэта бачыце, як гэта магчыма? Ну, как правило, это просто слова, потому что, ну, в районных отделах сотрудникам не хватает даже бумаги для принтеров, они покупают это за свой счет, они покупают, заправляют картриджи за свой счет, производят ремонт автомобиля за свой счет. Так что, ну, громкие, красивые слова, безусловно, в каких-то единичных случаях, либо там целенаправленно по какому-то направлению, да, это может применяться. Но чтобы повсеместно, даже КИПОТ повсеместно так не используется, хотя уже 6 лет как находится на постоянной основе в системе МВД. Уладзімір, яшчэ такое пытанне вось наконт відэа: мы дэманстравалі, як ужо вось гэтых кур'ераў затрымліваюць і што яны, ну, дазволілі там і страляць махляроў і біць і гэтак далей. Вось гэта ўвогуле што такое? Таму што, ну, прынамсі раней, прынамсі на паперы, ну, ужыванне гвалту, оно неяк рэгламентавалася. Умоўна кажучы, калі чалавек папросту стаіць і нічога не робіць, нейкіх рэзкіх рухаў не хапае там, не махае зброі, то няма законных падставаў для того, каб яго біць, каб страляць у яго і гэтак далей. Папросту прымаюць, як бы, і ўсё. А што цяпер? Вось тое, што дэманструюць, гэта што, як гэта назваць, калі не нармалізацыя гвалту? Таму што вось экстрэмізм, калі мы гаворым, ну, ён паўсюль ужо все прызвычаіліся, экстрэмізм просто паўсюль. А цяпер што, прызвычайваюць да таго, што і гвалт нармальна? То бок калі на вуліцы просто будуць там біць міліцыянты вось людзей, все, праходзьце мимо там, это нармальная з'ява, это стандарт для беларускай рэальнасці. Ну, это на самом деле сложный вопрос, просто потому что ничего нового в этом нет. Если мы говорим про закон о милиции, там различные нормативные акты, там все это было прописано, там статья 20, если не ошибаюсь, 26, 27. Каждый сотрудник милиции знал их наизусть просто, вот буквально там 3-4 статьи он знал наизусть. То есть это порядок применения физической силы, спецсредств, применение огнестрельного оружия. И поэтому когда-то просто любое применение физической силы по отношению к человеку всегда трактовалось против самого сотрудника. Поэтому любое применение физической силы, спецсредств, это несколько рапортов, спецпроверки, и все равно это могло закончиться, даже если не было установлено, например, там, превышение должностных полномочий сотрудником, он якобы делал все по закону, все равно депремирование, все равно, например, лишение там должности, понижение в должности. Это было повсеместно. Сейчас просто это будет работать в обратную сторону. То есть любое применение физической силы, любая жалоба на это никак рассматриваться не будет, даже по отношению, вот скажем так, к лицам, совершившим преступление такого характера. Я ўсё ж такі хачу яшчэ вярнуцца да тэмы экстрэмісцкіх матэрыялаў. Губазік падкрэсліў адмыслова, што не толькі распаўсюд, не толькі перасылка такога кшталту матэрыялаў лічыцца экстрэмісцкай дзейнасцю, але таксама захоўванне. То бок калі у чалавека захоўванне і перавоз. Калі чалавек перавозіць экстрэмісцкую кніжку, ён таксама падпадае пад адміністратыўную адказнасць, або калі ў яго на носьбітах захоўваецца штосьці такое. Дык вось, адначасова з гэтым праваабаронцы адзначылі ціск на палітвязняў, каб іх сваякі выдаліліся з чатаў, дзе сваякі абмяркоўваюць дапамогу палітвязням, пасылкі, іншыя рэчы. Ну і разам з гэтым Губазік кажа: спадар грамадства, пачысціце кэш сваіх тэлефонаў таксама самастойна. Лепш пачысціць, каб пазней патрапіць пад адказнасць. Вось гэтыя заклікі чысціць самастойна тэлефоны, пазбаўляцца экстрэмісцкіх рэчаў, выходзіць з экстрэмісцкіх чатаў. Чаму зараз мы гэта чуем, на вашу думку? Понимаете, когда в стране там тысячи людей, экстремисты, когда тысячи каких-то там условно книг, телеграм-каналов, чатов, тиктоков, там сайтов, групп различных находятся в экстремистском списке, простой белорус, он просто-напросто, как правило, даже не знает нигде это посмотреть, не если это какой-то там, условно, какой-то там канал или там какая-то группа в этих экстремистских списках, и поэтому таким образом они намекают то, что, господа, ну, ничего не читайте, ничего не смотрите. Условно, ты же если будешь смотреть там ОНТ, БТ, никаких же проблем не будет. То есть они не могут всех поймать, они не могут за всем смотреть, поэтому они намекают людям на то, что сами выходите из всего этого, то есть сами себя изолируйте, и будет вам счастье. Но это в очередной раз показывает, что ни о каком диалоге с режимом идти речь не может. Он вообще двигается не в ту сторону. Все, что делает режим, это попытка действительно зафиксировать вот эту ситуацию, обезопасить себя и создать условия, чтобы никогда 2020 год не повторился. Владимир, ну вы самі закранулі вашу улюбёную тэму — дыялог з рэжымам. Вось нават самыя апошнія навіны цяпер вось затрыманне беларускага фатографа, які вяртаўся з Грузіі, адначасова вось абвяшчэнне экстрэмісцкай арганізацыі Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. Вот гэты дыялог з рэжымам, ён набірае маштабы, на вашу думку? Вот як гэтыя працэсы? Это як гэта угнаенне градкі для будучых палітвязняў? Як увогуле вось гэты дыялог з рэжымам вы б акрэслілі? Как невозможный, как несуществующий, как, не знаю, как плод фантазии определенных лиц, не более. Ну, все, что делает режим, это методично делает то, что выполняет ту поставленную задачу, там еще, которая была поставлена условно там, в 2020-2021 году. Для диалога должно быть понимание, в том числе со стороны режима, о том, что он допускает ошибки, что нужно что-то менять. Но тогда нужно условно отказываться от чего-то нашей стороне, от чего-то отказываться той стороне, но ничего, нет такого, чтобы от чего они отказались бы. Им просто нужно, чтобы было меньше санкций, нужно, чтобы все было внутри страны под контролем, чтобы людей, которые, ну, фактически признаны или там создан такой ореол, что они враги народа, чтобы их в стране не было. Вот это то, что нужно режиму. И если как это условно подвести под какой-то там диалог, ну, давайте говорить откровенно, это просто невозможно. Диалог не может быть, когда происходят такие вещи.